Матильда. Заяц бесстрашный и беззаганный. Сёлета у жнівні я была суддёй на летней олимпиаде водоплавных птушек на раце Сазове. Мне выпал гонор отстартовать заплывы лебедяў. Калі я вярталася дамоў, са мною здарылася нешта неверагоднае. Шыбую сабе па мяжы, як тут чую гучнае хрумканне і чмяканне. Пасярод капустнага поля сядзеў заяц. Ай-яй-яй, зараз будзе лётаць поўсць. Котка была ўсяго ў 2 градах ад зайца, калі вушасты яе прыкмеціў. Хлопча, няўжо ты так спалохаўся, кацянятка? Яно ж вераб'ю па калена. Хто ўцёк, той перамог. Гэта першае правіла зайцаў. А ты не лічыш гэта баязліўствам? Не стой, як паламаная лілея. А ўздымі вушы, надзьмі грудзі і паўтарай пра сябе. Я моцны, я дужы. Пакуль сам сябе не пераканаеш. Сябе пераканаць можна, а вось якога сабаку наўрад ці. Ты мусіш вывучыць якую тэхніку самаабароны. Ты бачыў калі па тэлевізіі каратэ? Мы тут жа пачалі трэніравацца. Калі ён навучыўся асноўным баявым поклічам, я пачала вучыць яго ударам рубам лапкі. Потым мы адпрацоўвалі тэхніку ног. Урэшце я прыдумала для яго новы баявы прыём. Лупцаванне вушамі. Думаеце, на якога сабаку гэта зробіць уражанне? Ды сабакі, яны штюхці. Варта прыкрыкнуць на іх. Так добрыя сабачкі не робяць. І яны залазяць пад стол. А чацвёртай заяц ужо дасягнуў такога майстэрства, што задумаў выпрабаваць яго на практыцы. Мы акурат набліжаліся да вёскі, старшыбна скаліца. Як наўмысна насустрач нам выбег дварняк сярэдняй велічыні. Спакойна. Толькі спакойна. Галоўнае стаць у баявую стойку. Вы сабе не ўяўляеце, як здзівіўся той сабака. Адступіў, вылупіў вочы і грымнуўся на хвост. Потым варта было закрычаць. Так добрыя сабачкі не робяць. І сабака быў такі збіты з панталыку, што ўжо хацеў падаць зайцу лапу. Малайчына, кажу. Але тут у мяне з'явілася дзіўнае адчуванне. Гляджу, а з нябёсаў злятае канюк. Здаровы як конь. Аднак заяц не спанікаваў. Ён элегантна кульнуўся назад і рубам далоні ударыў канюка між вачэй. Урэшце прыдалася яму і тэхніка лупцавання вушамі. Дзякую вам, спадарыня Матыльда. Мяжа, на якой я вас сустрэў, адмежавала мяне ад маёй ранішняй асобы. Цяпер я грызун бясстрашны і беззаганны.
Не ступила я и пары крокаў, як на краі лесу мільгануў лісіны хвост. Вось цяпер будзе сапраўдная драма. Заяц стаў у стойку нумар 3. Ягоныя біцэпсы напнуліся. Я ў захапленні, дала задні ход лісіца. Заяц, які валодае каратэ, для мяне будзе гонарам з вамі пасябраваць. Вядома, кажа вушасты, будзем на ты. А ты не пераламаў бы мне на памяць гэтую сасновую галінку? Гэта для мяне як арэх раскусіць. Ён сеў у позу, заплюшчыў вочы і пачаў засяроджвацца перад ударам. Я ведала, што добра не будзе. «Уцякай! Уцякай!» – крычу. Але заяц далёк мяне не чуў. Дзякуй Богу, што ў мяне быў пры сабе стартавы пісталет. Лісіца спалохалася, у зайцы прачнуўся былы інстынкт, і ён лахі пад пахі ды цягу. І слушна зрабіў. Хто ўцёк, той перамог. Пераклад Макс Шчур. Тэкст чытала Руся Шукюрова.